вясёлымі песнямі і танцамі сустракаюць наведвальнікаў на белавежскім падворку. Для дарагіх гасцей пачастункаў не шкадуюць. Вараныя, варона-вэнджаныя і сыравэнджаныя каўбасы, мясныя вырабы, паўфабрыкаты. Усяго каля 150 найменняў прадукцыі. Ёсць і навінкі: каўбаса паўвэнджаная, свіная і ялавічная дамашка. Мясныя вырабы па старадаўніх рэцэптах. Бужаніна запечаная па-белавежску, кравянка запечаная па-белавежску, рулет бужанель белавежскі запечаны, грудзінка салёная сялянская. Делікатэсы можна было і пакаштаваць, і набыць. Ужо хутка частавацца высокаякаснай прадукцыяй адкрытага акцыянернага таварыства «Белавежскі» жыхары Высокага змогуць штодзень. У горадзе открывается фирменный магазин «Белморес». Беловежским принято решение в честь дожинок сделать еще одну современную торговую точку в городе Высокое. Место такое у нас оно очень проездное, знаковое. В течение 3 месяцев мы реализовали этот проект. Я думаю, что в ближайшее время мы его окончательно дошлифуем, откроем этот магазин. Магазин получился красивый, знаковый. Можно сказать, это один из лучших наших объектов, которые мы построили. Новый объект побудованы на улице Ленина города Высокое и станет юбилейным, 15-м, среди фирменных гандлёвых кропок «Белморес». Этот магазин отличается от всех прочих тем, что он построен с нуля по индивидуальному проекту. Брест-проект, спасибо ребятам, помогли, разработали нам в кратчайшие сроки, и реализовали этот проект. Развіццё фірменнага гандлю – мэтанакіраваная палітыка прадпрыемства. Асаблівым поспехам у пакупнікоў карыстаюцца магазіны ў Брэсце і Каменецкім раёне. Некалькі тыдняў таму фірменная гандлёвая кропка адкрылася ў Кобрыне. Наступным адрасам, дзе таксама размесціцца новы магазін адкрытага акцыянернага таварыства «Белавежскі», стануць Пружаны.